Калі думаеш пра гульні, заснаваныя на міфалогіі і старажытных культурах, што прыходзіць у галаву? Скандынавія, Грэцыя, God of War, славяне і паганства, Ведзьмар. Японія, такіх гульняў проста процьма. Кітай нават атрымаў свайго вуконга ў мінулым годзе. Але адна з самых старажытных і багатых культур, Індыя, амаль нідзе не прадстаўлена. І калі я пабачыла, што робіцца гульня з індійскім сеттингам, мяне, канешне, гэта зачапіла. Гэта можа быць той самы праект, які пазнаёміць нас з гэтым светам. Так, гульня знаходзіцца на ранняй стадыі распрацоўкі, але сінемэтик ужо ёсць, і ён выглядае моцна. Я вырашыла яго паглядзець, а раз так, то давайце паглядзім яго разам, а потым вырашым, ці варта яно нашай увагі. Трэйлер будзе на ангельскай мове, але я зраблю субцітры, і вы можаце ўключыць іх, абраўшы адпаведную функцыю. Парагеймінг. Зямля старажытнай Індыі. Індыя старажытная форма, некая падобная да сучаснай. Прыгожа выглядае. Грошай, канешне, убухалі. Такога героя нам, канешне, невядомы. Ну, зноў-такі, я вельмі мала чаго ведаю пра культуру Індыі, пра буддызм і ўсё вакол яго. Тым цікавей будзе гуляць. Вау, якая. To fight the demons. The time has come to fight those who oppress the forest tribes. Кіпсюры. А не, вось гэта нешта знаёмае. Як быццам я дзесьці ўжо бачыла такога. Чорта. Ну гэта наш герой атрымліваецца галоўным. А ну вось то, як выглядае гульня, ну не так багата пакуль што выглядае як трэйлер, але я кажу, гэта яшчэ вельмі ранняя распрацоўка і ёсць шанцы, што будзе добра. Fight the monsters. Гэта такая жывёленка, канешне, была. Выглядае пакуль што як штосьці, што было ў 2005 якім-небудзь. Цікава. Ну і вось далей нам CGI. CGI, канешне. The Age of Bharat. Да, дарэчы, так называлась гульня, я, напэўна, нават не сказала. Ну, неяк так, сябры. Канешне, CGI уражвае, выглядала проста моцна і прыгожа. Вось калі пайшоў уже такі альфа-геймплей, выглядала сумненька. Ну, будзем чакаць, не ведаю. Я буду, напэўна, все-таки трошку сачыць за праектам і паглядзім, што будзе. Можа, штосьці добрага з яго атрымаецца. Таму што я кажу, гэта вельмі цікавая культура, вельмі багатая, пра якую нам вядома вельмі мала. А там ёсць і свае злодзеі, свае героі. Пішыце свае думкі ў каментарах. На гэтым у мяне ўсё. Дзякуй вялікі за прагляд.